Добрый день усім добрым людям, але не зусім у нас добрый день, тому что мы трапили, вось бачыце, якая жалезная штуковина убілася ў маё кола. Адразу спрацавалі датчыкі ціску, кажу, што ты робіш, спыняйся хутчэй. Я спыніўся, а што ў мяне? Ну, дамкрат. Весь адкруціў гэтыя балты, а запаскі-то няма, і ніякі антыпракол не уратуе ад гэтых непрыемнасцяў. Тут усё добра, тут не вельмі. Ай-яй-яй, бачыце, усё ў гэтым. Дарэчы, калі зараз вось накатаць пад ціскам, яно можа і зальецца ўсё гэта. Ну, ўсё роўна павязем на шынамантаж. Гэта адзіны шынамантаж, які ўзяўся нам дапамагчы, бо ўжо позна, яны працуюць амаль цэлыя сотні. І вось там майстар нешта жужжыць і робіць. Майстар узяўся рабіць вось такую пляцоўку, ён тут выгрыз, каб паставіць самы вялікі пластыр. Вось так выглядае гэты пластыр. Які вялізны, самы вялізны, самы дужы, самы моцны. Гэтая штука, каб вы уяўлялі, вельмі ліпучая. Гэта можна лавіць для мух, каб нешта трапіць сюды, потом паспрабуй адарві. І вось майстру трэба гэта ўсё вычысціць і падрыхтаваць да монтажу пластыра. $30 і кола гатова. Прычым, як цікава заўважыў майстар, з аднаго боку паставілі 20 грам, з другога боку 25 грам. Пры ўліку, што такая вялізная латка, гэта вельмі добра. Дасталося паставіць.